Цікава. І што гэта такое? Што азначаюць гэтыя кругі? Ой, невядома. І самае галоўнае, хто намаляваў на полі такі вялізны малюнак? Ой, а вы не ведаеце, дзяўчынкі і хлопчыкі? Ой, прабачце, не прывіталася. Добрый вечар, мои даражэнькія гледачы. Я вам зараз такое раскажу, такое дзіўнае і загадкавае, што нават цяжка сабе уявіць. Космічнае прывітанне, Яночка. Добрый зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, прывітанне, Ліначка. Ты не уяўляеш, што я бачыла. І што ж такое загадкавае ты бачыла? Таямнічы гіганцкі геаметрычны малюнак. Няўжо гіганцкі? Не паверыш, але на ўсё поле. Малюнак памерам з футбольнае поле? Ну, не ведаю, ці з футбольнае, але на тым поле раней расло жыта ці пшаніца. А я не разбіраюся ў збожжавых. Пасля збожжа зжалі і поле заралі. І вось на гэтым поле зараз такі гіганцкі малюнак. Я яго нават на паперы занатавала. Вось. Праўда, у значна паменшаным выглядзе, іначе ў мяне не хапіла паперы. Пакажы. Сапраўды, гэта не проста малюнак. А дзе ты яго заўважыла? Далёка ад горада? Недалёка ля вёскі, дзе жывуць мае сябры. А малюнак быў памерам з поля, кажаш? Так, амаль з поля. Велічыня неймаверная. Так. І хто такую мог намаляваць, Ліначка? Хто гэты гігант-мастак? Гулівер? Почерк, відавочна, незямны. Зямляне такога не малююць. А хто? Хто зрабіў на полі такія калякі-малякі? Ведаеш, Яночка, гэта зусім не калякі-малякі. Ой, назаві як хочаш такія круцялі. А давай я паспрабую перанесці гэты малюнак у свой планшет. Навошта? На памяць? Не, што ты? Дзеля таго, каб яго расшыфраваць. У мяне ёсць спецыяльная праграма-расшыфроўшчык. Ой, як у цябе цудоўна атрымліваецца, Ліначка. Імкнуся захаваць падабенства малюнка. А можа, гэтыя ўзоры на полі тваіх рук справа, а? Што ты, Яночка, мой маленькі дэтэктыў. Я б табе адразу расказала пра свой шэдэўр. Але такі маштаб, як гэта поле, я не здужаю. Ой, веру табе, не апраўдвайся. Гэта я так, жартую. Добра. О, праграма выдае адказ на мой запыт. І што там? Што? Што азначаюць гэтыя круцялі? Яночка, гэта нейкае віншаванне. З чым віншаванне? Каму прысвечана? Мне? Віншаванне, відаць, адрасавана беларусам са святам. Якім святам? Так, пачакай. О, ужо ёсць. Са святам беларускага пісьменства. Са святам пісьменства? Так, праграма-расшыфроўшчык пераклала менавіта так. Ведаеш такое свята? Ой, ведаю толькі, што дзень беларускага пісьменства штогод адзначаюць у нашай краіне ў першую нядзелю верасня. Якраз сёння, 5 верасня. Ну ідзі восы. І хто ж гэта так таямніча павіншаваў беларусаў са святам? Праграма падказвае, што гэта почерк прадстаўнікоў планеты ТРМС-4. Малюнак паслання іншапланецян. І адкуль яны даведаліся пра наша свята, Ліначка? Ну, пра ваш неацэнны скарб кнігі ведаюць далёка за межамі вашай планеты. А кнігі гэта скарб? Безумоўна, Яночка, кнігі – гэта крыніца ведаў. Людзі праз кнігі перадаюць веды з пакалення ў пакаленне. І таму веды не губляюцца, а ваша цывілізацыя развіваецца. Зразумела. А ты ведаеш, хто на славянскіх землях распаўсюдзіў пісьменства? Хто? Хто прыдумаў азбуку? Браты Кірыла і Мефодій. Яшчэ ў 9 стагоддзі яны прыдумалі першы славянскі алфавіт і распрацавалі методыку словазлучэнняў. Дзякуючы ім людзі пачалі пісаць і чытаць. Так, а новы алфавіт атрымаў назву кірыліца. Ад імя яго стваральніка Кірылы.
Так, малайчына. Але першыя так званыя кнігі, дакладней рукапісы, монахі перапісвалі ад рукі. Гэта ж было цяжка і марудна. Але з'явіўся на зямлі чалавек, які пачаў друкаваць кнігі. Ведаю, гэта першы друкар Скарына. Помнік яму стаіць каля нацыянальнай бібліятэкі. Цудоўна, што вы ушаноўваеце памяць Францыска Скарыны. Дзякуючы гэтаму першадрукару кніг станавілася больш і веды распаўсюджваліся хутчэй. А кнігі ён друкаваў з малюнкамі? З малюнкамі таго часу, так званымі гравюрамі. Вось, дзяўчынкі і хлопчыкі, хто прыдумаў прыгожыя друкаваныя кніжкі з малюнкамі? Францыск Скарына. Вялікі дзякуй яму. Жыхарам вашай планеты вельмі пашанцавала, што ў вас захавалася традыцыя чытаць папяровыя кнігі. А на вашай планеце, Еленачка, няўжо няма такой традыцыі? На жаль, няма. У нас інфармацыя захоўваецца выключна на лічбавых носьбітах. Ці ж гэта дрэнна? Часам бываюць збоі ў сістэме, і каштоўная інфармацыя знікае, губляецца. Разумею. Таму іншапланецяне і зайздросцяць вам па-добраму. Ой, загадкава віншуюць нас са святам, пакідаючы незразумелае пасланне на поле. І нагадваюць пра неабходнасць захоўваць традыцыі друку і пісьменства. Ой, дзякуй табе, Еліначка, што дапамагла нам разабрацца ў гэтай таямнейшай гісторыі і расшыфраваць іншапланетнае віншаванне. Няма за што, Яначка, звяртайся, калі што. Я шмат цікавай інфармацыі чытала пра вашу краіну ў касмічнай бібліятэцы. А зараз давайце з гледачамі паглядзім мульцік. Ой, з радасцю. Так, сябры? Ну вось, час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, адпачываем, сябры. Касмічных прыгод вам у снах. Дабраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. А ўсіх дарослых запрашаем паглядзець працяг цудоўнага канцэрту ў капылі да Дня беларускага пісьменства. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.